З днём 8 сакавіка, мілыя жанчыны! Павіншаваць хачу я нас, на тое ж ёсць прычына. Па-першае, здароўя нам, каб менш бегалі па дактарам. Хай будзе повад надзець абцасы, быць прывабнымі мы ласы. Па-другое, вясны ў душы. Менавіта вясны, не лета. Вясной квітнее ўсё ў цішы. Квітнеем і мы пры гэтым. Па-трэцяе, бляску ў вачах з усмешкаю чароўнай. Каб было толькі вау і ах, жыццё каб чашай поўнай. Жадаю бессаромна быць прыгожымі і з гадамі не старець. Калі плакаць, то ад шчасця, ад салодкага худзець. Каб мужчыны насілі нас на руках, а каву ў ложак на падносе. Ну а тапачкі ў зубах няхай сабака вам прыносіць. Няма сабакі? Завядзіце, бо функцыю в зубах насіць. Так атрымаецца, глядзіце, прыйдзецца на мужчын пералажыць. Адпачынку жадаю на марах ды на цёплых астравах. Кашалёк каб не пусцеў, грошыкамі шамацеў. Вечна любіць і любімымі быць. Всё, што захочацца, прыдбаць. Пра горы і беды зусім забыць. Жаночага шчасця сваё захаваць. З днём 8 сакавіка, мілыя жанчыны!